Планы русского мира по захвату Беларуси и оккупации. Зачем Лукашенко милитаризирует даже первоклассников? Чего ждать белорусам от поколения, которое вырастет воинственным и русскомирным? Такого не было даже в Советском Союзе. Времена в Беларуси пожестче в плане идеологии. Самая черная дата в истории Беларуси еще впереди. Это 30-й год. На все эти темы говорим и больше слушаем профессора, историка Павла Терешковича. Лукашенко зусім на днях казаў так: Беларусь беларусы гэта рускія са знакам якасці. Яны часам некаторыя нават крыўдзяцца, а я кажу: ну супраць гісторыі ж не папрэш, чаго тут крыўдаваць? Беларусы гэта сапраўдная нацыя, якая увасобіла, увабрала ў сябе і людзі з Ізраіля, звычкі, навыкі і традыцыі і з усходу, і з Еўропы, і адсюль ад Кіеўскай Русі і вышэй. Што гэта? Я не русская со знаком качества, я белорусская. И я не хочу, чтобы вы говорили про белорусов, что мы русские со знаком якости. Для кого это Для вообще кого? посыл? Ну, ведаеце, можна ж по-рознаму гэта прачытаць. Там беларусы гэта рускія са знакам якасці, а рускія гэта беларусы, але не якасныя. Можна і так прачытаць. Я б на месте рускіх бы пакрыўдзіўся. Але тут просто у галаве Лукашэнкі яго такая сапраўдная каша. То беларусы самастойная нацыя, то яны частка рускага народа, то мы адзін і той же самы народ, і гэтак далей, і гэтак далей. І, на жаль, для пэўнай часткі беларусаў гэта таксама характэрна, бо зверху ад улады ідуць такія супярэчлівыя імпульсы. То мы самі по сабе, то мы частка рускага народа. Ці ўвогуле там 3-адзінага народа і гэтак далей. Гэта невызначанасць, яна ўплывае на ўсіх. Спадар Павел, атрымліваецца, што беларусы самі мы не можам вызначыцца, пакуль нам зверху там улады не скажуць аб тым, хто мы такія. Неяк так непрыемна гэта гучыць, і вельмі не хочацца, каб яно так было, але ж атрымліваецца сапраўды так. Не хапае проста адукацыі ў школах, ва універсітэтах, трэба, каб сказалі зверху, далажылі нам, распавялі, хто мы такія. На ваш погляд, можа быць так нават, якая частка, які адсотак беларусаў сапраўды чакае там указу зверху, каб там распавялі, кім мы з'яўляемся? Ведаеце, я, можа, трохі падамся ва ўспаміны. Яны дастаткова даўнія, больш за 30 гадоў, пачатак 90-х. Я працаваў у сацыялагічнай экспедыцыі на Палессі. Но у тыя часы, скажем так, дастаткова непакоіла і ўлады тых часоў, і грамадства так званы палішуцкі сепаратызм, ятвяжскія праекты. Было спецыяльна праведзена такое маштабнае даследаванне сацыялагічнае, шукалі мы ятвягаў. Амаль што не знайшлі там, апыталі больш за 1000 людзей. Здаецца, 2 чалавекі адказалі, што яны ятвягі. Але меня вельмі моцна здзівіла, гэта было у Мозырскім раёне, у вясковай мясцовасці, і размаўляў з мужчынай такого дастаткова сталага веку, і яго рацыянальны падыход. А ён сказал так: калі ж мы уже аддзяліліся ад гэтага саюзу, то патрэбная нам свая нацыя. Так. Так што я не скажу за увесь адсотак, які так лічыць, што мы асобная нацыя, але значная частка беларусаў лічыць менавіта так. І калі гэта ўжо, здаецца, усім вядома, і ўжо шмат разоў казалі, сацыялагічнае пытанне: ці хочуць беларусы, каб Беларусь увайшла цалкам у склад Расіі?
4-5%. І ось узровень падтрымкі гэтай ідэі ён не змяняецца ў апошнія дзесяцігоддзі. То бок большасць беларусаў все ж таки хочуць жыць у самастойнай дзяржаве. І гэта пры тым, што увогуле ідэалогія такая, няма ж нейкай такой беларускай ідэалогіі, рэжымнай ідэалогіі, таму што ніяк не могуць пабудаваць канцэпт, на чым, што такое Беларусь, на чым гэта павінна трымацца, акрамя сельскай гаспадаркі і любові да Лукашэнкі. Справа ў тым, што мы зараз жывем у такім часе, што вось тых класічных ідэалогій 20-го стагоддзя, там, аўтарытарных, таталітарных, там, з майнкамфамі, з цытатнікамі Мао Цзэдуна, іх уже няма. Зараз эпоха таких заблюреных ідэалогій, не зусім зразумелых, і уладам, дарэчы, гэта абсалютна ўсё роўна, якія там ідэалогіі, галоўнае, каб яны працавалі. І з гэтага пункту гледжання трэба глядзець і на беларускую ідэалогію. На мой погляд, ось такая квінтэсенцыя, як у савецкія часы, той, хто навучаўся ў вышэйшых навучальных установах, был абавязковы курс гісторыя КПСС. Вось зараз абавязковы курс гэта гісторыя беларускай дзяржаўнасці. Сэнс яе такі, што вось беларуская дзяржаўнасць, яна там тысячагадовая, там кропка адліку полацкае княства, але вяршыня ўсёй гэтай гісторыі гэта Александр Лукашенко. Вось такая ідэалогія ёсць. І калі гэта такая вялікая кніжка марзалюковская, і калі адкінуць Лукашэнку і апісанне вось той палітычнай сістэмы, якая намалявана на паперы, на самой справе там гэтага нічога няма. Адзін Лукашенко і ўсё. Калі Лукашенко адбросіць, то там не такая і дрэнная гісторыя, асабліва чым далей там ад Лукашэнкі, тым больш яна такая прываблівая, асаблівая тое, што тычыцца і полацкага княства, і туровскага, і великого княства літоўскага, і гэтак далей, і гэтак далей. То бок усё ж такі пэўная ідэалогія ёсць. Я вось сачыў за рознымі нарадамі ідэалагічнымі, на якіх вызначалі, гэта было не сёння, гэта был, здаецца, 24 год, вызначалі памятныя даты Беларусі. І тое, што трэба нейкім чынам адзначыць. І там збольшага гэта падзея выключна беларускія, а не імперскія, не савецкія. То бок ўсё ж такі, пэўная такая засяроджанасць на сваём, яна прысутнічае. Ідэалогія зараз, яна больш выяўляецца, калі мы возьмем там не універсітэцкі ўзровень, а школьны ўзровень, гэта выхаванне лаяльнасці ўладам, лаяльнасці сімвалам, там шмат рытуалаў, там уздым сцягу, хорам спяваюць гімны, гэтак далей, плюс фармаванне культу асобы. Лукашэнкі, гэта, конечно, не той культ, які там был у Іосифа Сталіна, але прыкметы ёсць. Вось на канферэнцыі Новай Беларусі была панель па адукацыі, і мы паказвалі невялічкі ролик, там усяго 1,5 хвіліны. І, дарэчы, калі вы хаце, я вам дашлю, каб вы сюды у нашу ту самую сустрэчу сённяшнюю ставілі, вось, як дзетак прымушаюць размаўляць пра прэзідэнта. Вось, які ён мудры, які ён разумны, вось, ён кіруе краінай, там такія словы. Гэта галоўны чалавек у Беларусі. І вось дзеткі, а дзеткам там 5 гадоў, гэта бачна. Вось, яны віншуюць Лукашэнку з пераізбраннем. Вось як гэта працуе. Ці вось што мяне вельмі моцна ўразіла, ўсё ж такі там пэўная крэатыўнасць у прапагандыстаў ёсць. Там пасля выбараў сталі пашыраць кніжку «Наш прэзідэнт».
Ну, до рэчы, вельмі шкада, і я бы хацеў бы ее пачытаць, але ў сеціве яе няма, толькі папяровыя варыянты. Дык вось адна дзяўчынка з гарадзенскага раёну, яна загадала, попрасіла Деда Мороза, каб ёй Дед Мороз на Новы год падараваў гэтую кніжку. Ну і далей там сустрэча ў Доме культуры, і прыйшоў не Дед Мороз, ну маглі бы уже давесці до конца, прыйшоў дырэктар птушкафабрыкі, які падараваў ёй гэтую кніжку. І вось паказвалі, якая яна шчаслівая. Вось так робіцца культ асобы Лукашэнкі, ці там запускаюць флешмобы, прымушаюць студэнтаў. Вось, Александр Григорьевич, я шапку одел, да, і вось павінны дэманстраваць. А Лукашенко не толькі там бацька, ён і маці. Ці там пасля гэтых так званых перавыбараў прымушалі студэнтаў хорам спяваць у аўдыторыях песню «Бацька у нас круты». Ну і я вось праглядаў, да рэчы, матэрыялаў безліч, таму што іх усіх прымушаюць усе гэтыя прапагандысцкія матэрыялы зліваць у сеціва, бо гэта справаздачнасць. І бачна, у студэнцкай аўдыторыі, ну, там ёсць некалькі прапагандыстаў, вось, якія там радасна спявалі, а ўсе астатнія з такімі пахмурнымі тварамі стаяць. Таму бачна, гэта ідэалогія ўжо, асабліва на студэнцкім узроўні, яна абсалютна, як раней не працавала, так яна і не працуе. Гэта вот тое, што тычыцца пра выхаванне лаяльнасці да ўладаў і асабіста да Лукашенка. Мілітарызацыя гэта больш такая страшная рэч. На жаль, на сённяшні дзень гэта значна горш, чым у Савецкім Саюзе, бо вось сапраўды ў Савецкім Саюзе была зарніца, і гэта было, ну, на ўзрост старэйшых школьнікаў. Зараз створана сістэма вайсковых гульняў, зарнічка, зарніца, арляняты і прарыў, і гэта пакрывае ўсё ад першага класа і да апошняга курса універсітэта. І не проста там гульні праводзяцца, а потым там конкурсы, іх збіраюць разам, там пераможцаў выбіраюць і гэтак далей, гэтак далей. У Савецкім Саюзе ў такім маштабе гэта не было. Ці, напрыклад, вось у гэтым годзе запусцілі, я был вельмі моцна ўражаны такой ідэяй, рэспубліканскі школьны конкурс строю і ваенна-патрыятычнай песні. І прымушалі, там сотні школ удзельнічалі ў гэтым конкурсе, а вось у пачатку ліпеня у Мінску был фінал. І там ад кожнай вобласці абавязкова павінна быць каманда, пэўныя школы і гэтак далей, гэтак далей. У краіне некалькі соцень ваенна-патрыятычных клубаў. Вельмі часта гэтыя клубы ствараюць пры вайсковых частках, ці там пры частках, ну, напрыклад, адзін з самых актыўных ваенна-патрыятычных клубаў пры мінскім АМАПе. І там ідзе падрыхтоўка, ну, такая сапраўдная вайсковая і ідэалагічная, вельмі моцная. Далей, пачатковая гэтая ваенная падрыхтоўка, якая была ў Савецкім Саюзе, зараз яна на іншым узроўні, і зноў жа такога не было. Я не ведаю, які вар'ят ствараў праграму, но для хлопцаў яна прадугледжвае, што пасля заканчэння навучання хлопцы павінны умець дзейнічаць у агульнавайскавым баі ў складзе мотапехотнага ўзводу. Яны непаўналетнія, пра што ўвогуле гаворка, які агульнавайскавы бой. І там прадугледжанне і там пабудова там фартыфікацыйных розных тых самых умацаванняў, вось, і уменне страляць і гэтак далей, і гэтак далей. І вось глядзіце, у гэтым годзе упершыню, зноў жа такі ў Савецкім Саюзе гэтага не было, абавязковыя ваенна-палявыя зборы,
там невядома колькі на ўсіх, напэўна, просто не хапіла гэтых намётаў, але значную колькасць хлопцаў вывезлі ў поле, і яны там 10 дзён былі ў гэтых умовах. Больш таго, паведамлялі ў медыях пра асобныя выпадкі, што і дзяўчат туды накіравалі, бо дзяўчаты павінны праходзіць ваенна-медыцынскую падрыхтоўку. Вось гэтага у такіх памерах у Савецкім Саюзе не было. І яшчэ адзін момант, які вось тычыцца мілітарызацыі, гэта пабудова такой вось адукацыйнай вертыкалі, арыентаваны на патрэбу ваенна-прамысловага комплексу. Гэта стварэнне так званых інжынерных класаў, гэта нацыянальны дзіцячы тэхнічны парк, які вось збольшага сфокусаваны там на тое, як кіраваць беспілотнымі сістэмамі, там выкарыстоўваць штучны інтэлект і гэтак далей. І вось глядзіце, у гэтым годзе две ініцыятывы адукацыйныя: стварэнне цэнтра падрыхтоўкі спецыялістаў вышэйшай якасці. Яны ўсё гэта абазвалі беларускім Гарвардам. Але на самой справе гаворка шла пра тое, каб стварыць новую вышэйшую навучальную установу, арыентаваную першую чаргу на патрэбы ваенна-прамысловага комплекса. І вось у жніўні было абвешчана, што будуць ствараць яшчэ, здаецца, яна завецца Акадэмія інтэлектуальных ведаў. Гэта падобная установа, але арыентаваная збольшага на выпускнікоў ПТУ і коледжэй тэхнічных, там трохгадовае навучанне, але зноў жа такі ўсё гэта звязана на ВПК. І калі гэта абмяркоўваецца, Лукашенко, ён адкрыта кажа, што вось нам патрэбна, вось апошняе, што там было з гэтай акадэміі, што вось трэба стварыць нейкую зброю, каб усе беспілотнікі там падалі просто з неба на зямлю і не маглі дасягнуць Беларусі. То бок зразумела, што зараз ён пачувае сябе вельмі неўтульна у сувязі з тым, што з вайсковай і тэхналагічнай вайскова-тэхналагічнага боку Беларусь вось не гатова да сучаснай вайны. І гэта вось такія намаганні хутчэй залатаць тыя дзюры, якія з'явіліся ў вышэйшай адукацыі у выніку паўнамаштабных палітычных рэпрэсій. Бо гэтая сістэма, асабліва вышэйшая адукацыя, яна страціла тысячі як меней высокакваліфікаваных выкладчыкаў. І вось згодна з афіцыйнай статыстыкай, доля выкладчыкаў, якія маюць ступень кандыдата ці доктара навук, абвалілася да 40%. То бок там 60% людзей, якія ўвогуле, шчыра кажучы, яны не маюць права там увогуле выкладаць. Вось такая у нас сітуацыя з выхаваннем лаяльнасці і з мілітарызацыяй. А ўвогуле ці трэба? Наколькі вось такая ідэалогія, культ асобы, які ствараецца, наколькі ён мае шанец на выжыванне, на тое, што вось гэта ўся мілітарызацыя, яна вельмі дрэнна будзе адбівацца на беларускім грамадстве пасля, не ведаю, там, сыходу ў іншы свет Лукашэнкі? Ведаеце, тут галоўная праблема – гэта самыя малодшыя дзеці, якія трапляюць у гэтую сістэму. Бо яшчэ раз, тое, што я бачу, студэнцкая аўдыторыя, там сістэма сама сябе губіць. Дурасць настолькі відавочная, што яна асабліва нікога не кранае. Хаця там, ведаеце, гэта я неяк зачапіўся, глядзеў ідэалагічныя матэрыялы да 23 лютага, адзіны дзень палітінфармавання. І там вельмі цікава, што ўсе гэтыя ідэалагічныя матэрыялы, яны падзелены на 3
три гатункі. Першы гатунак, ён адкрыта так завецца, для інтэлігенцыі, вось больш складаны. Другі гатунак, ну, умоўна кажучы, я гэта назвал для калгаснікаў, ну, там написано для рэальнага сектару эканомікі. Ну, вось бачыце, там тэрміналогія яшчэ 90-х гадоў. Калі чалавеку працуе сфера абслуг, то гэта не эканоміка. І трэці гатунак для моладзі. Вось так гэта ўсё падзелена. І, ну, вось паказчык таго, як гэта не працуе, магчыма, вы памятаеце, у мінулым годзе был такі флэш-моб сярод дзевяцікласнікаў пра тое, што яны ненавідзяць гісторыю Беларусі, і вось яны там палілі гэтыя дапаможныя матэрыялы, білеты па гісторыі Беларусі і гэтак далей, гэтак далей. А што там адбылося? Просто было рашэнне Міністэрства адукацыі і ўсіх дзевяцікласнікаў у прымусовым парадку па суботах заганялі на факультатывы, а гэта не абавязкова, але зрабілі абавязкова, дзе яны тупа вось на памяць далбілі гэтыя білеты па гісторыі Беларусі. Вынік атрымаўся абсалютна адмоўны, просто вось такая ненавісць да такого ідэалагічнага падыходу. І, ну, тут, па-першае, конечно, што спрацуе, што сістэма настолькі яна настроена по-тупому, вось, не гледзячы на тры гатункі ідэалагічных матэрыялаў, што яна просто выклікае адваротную рэакцыю. Гэта першае, што можа быць. Другое, што можам зрабіць мы, гэта прадставіць альтэрнатыву. І, ну, вось тое, што тычыцца гісторыі, паглядзіце зараз гістарычныя каналы, яны вельмі папулярныя. І не ў замежжа, а збольшага людзі глядзяць там, у Беларусі. У меня был такі вось унікальны досвед. Гэта віленскі канал, які завецца Вільнюс. Мяне запрасілі там распавесці пра ноч расстраляных паэтаў. І відэо, шчыра кажучы, там якасць была аніякая, ніжэй увогуле не магло быць. Вось там ніякіх там не было зашыта карцінак, дыяграмы, гэтак далей, але 200 000 праглядаў, і з іх 80% было на тэрыторыі Беларусі. То бок гэтыя веды, ну, калі яны не ідэалагічна апрацаваны, яны прыцягваюць людзей, і вось гэтым трэба карыстацца. Ну і плюс я ўжо не першы раз агучваю гэтую ідэю, нам патрэбны альтэрнатыўныя падручнікі. І я б назвал гэта вось народным падручнікам па гісторыі. Ну, вось, калі б ён быў такі, ну, синхронізаваны з афіцыйным, і просто вучень там пасля заняткаў мог з дапамогою VPN адкрыць і паглядзець той же самы параграф, але каб гэта было напісана, ну, з пункту гледжання іншай гістарычнай перспектывы і іншых гісторыкаў. І я прапаную, ну, справа тым, што донары яны вельмі неахвотна на такія ініцыятывы адгукаюцца. Ну, зрабіць краўдфандинг, там не такія вялікія грошы. Мы апытвалі гісторыкаў, каб ім там кінуць усё астатняе, і каб яны былі забяспечаныя на год, і стварыць такі падручнік, і ахвотныя ёсць. Вось гэта такі варыянт. Вось тут прыклад ёсць у нас. Старую камяніцу каля ратушы ў Магілёве рыхтавалі для гарадскога музея. А зараз там робяць офіс расійскага пасольства, дзе будзе узначальваць пасольства былы так званы міністр ЛНР. І вось такія рускія дома Москвы будуюць па ўсёй Беларусі, нават у нейкіх невялікіх там сельсаветах. Паўсюль рускі свет. Ці ёсць шанец у рускага свету захапіць розум беларусаў?
Глядзіце, тут адбываюцца рэчы такія абсалютна унікальныя, бо больш нідзе ў свеце гэтага няма. Больш нідзе ў свеце няма аддзяленняў расійскай амбасады, толькі ў Беларусі. І паглядзіце, зараз у Расіі 6 адзінак дыпламатычных прадстаўніцтваў. Гэта амбасада ў Мінску, 2 генеральныя кансуляты ў Брэсце і Гародні і 3 аддзялення амбасады Віцебск, Магілёў, Гомель. Для параўнання можна сказаць, што падобная колькасць дыппрадстаўніцтваў ёсць у Расіі толькі ў Кітаі. Але колькі насельніцтва ў Кітаі, колькі насельніцтва ў Беларусі. Потом, калі ўзяць гэтыя рускія дамы. Рускія дамы – гэта цэнтры, які ствараюць такая арганізацыя дзяржаўная, яна завецца Россупрацоўніцтва. І ў Беларусі зараз 4 рускіх дома: Мінск, Гомель, Брэст і Гародня. І яшчэ одна адзінка, яна не мае статусу такога, але ўсё ж такі існуе ў Магілёве пры абласной бібліятэцы. І вось такой колькасці ёсць 4 рускіх дома ў Казахстане. Краіна значна большая за Беларусі па насельніцтву і па тэрыторыі, і 4 рускіх дома ў Індыі. А Беларусь наперадзе ўсіх. Такой шчыльнасці гэтых рускіх дамоў больш нідзе няма. Да гэтага трэба аддаць належныя актыўнасці Дому Масквы у Мінску. Там такі будынак моцны, у іх вялізны бюджэт. Апроч гэтага працуюць, іх можа не так шмат, але гэта таксама ёсць, кабінеты і секцыі фонду рускага міра. І ў гэтым годзе назіраецца экспансія гэтых прадстаўніцтваў, бо ў Гомелі адкрылі кабінет, у Гомельскім універсітэце кабінет рускага міру. Апроч гэтага вельмі актыўна дзейнічаюць Беларусі ваенна-гістарычнае таварыства расійскае. Гэта такая адыозная грамадская арганізацыя, на чале якой стаіць Медзінскі, які распрацавалі праграму пабудовы помнікаў героям ваеннай гісторыі, пераважна імперскай і савецкай. І вось тут такая дзіўная рэч, што у іх няма прадстаўніцтва ў Беларусі, але ёсць афіцыйны прадстаўнік. І гэты афіцыйны прадстаўнік – гэта дырэктар Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук. І да гэтага яшчэ можна дадаць, ёсць такі фонд падтрымкі публічнай дыпламатыі і дыпламата імя Гарчакова. Яны вось працуюць, асноўная іх аўдыторыя – гэта маладыя навукоўцы, прадстаўляюць гранты і стажыроўкі у Расіі, і у Мінску ёсць іх аддзяленне, цэнтр еўразійскай камунікацыі. І вельмі характэрна, што ў гэтага фонда 2 замежных аддзялення. Одно аддзяленне ў Мінску, другое ў Тбілісі. То бок, вось сетка гэтых установ, яна зашкальвае. І калі ўзяць рускі мір, Россупрацоўніцтва, Дом Масквы, афіцыйна яны ўсе накіраваныя на падтрымку рускай мовы і рускай культуры ў замежжы. Але, даруйце, што тут падтрымліваць? Што у Беларусі ёсць праблемы з рускай мовай? І, дарэчы, трэба кудысьці там гэтыя грошы спісваць на рускую мову. І ў Гомелі, напрыклад, на курсы рускай мовы у рускім доме ходзяць замежныя студэнты, якія вучацца ў гомельскіх універсітэтах. І зразумела, што тут гаворка не пра гэта абсалютна. І калі асабліва паглядзець на Дом Масквы, на асабліва Россупрацоўніцтва, гэта адкрытая прапаганда падтрымкі вайны. Гэта вялікая колькасць дакументальных стужак пра тое, што яны называюць спецыяльная вайсковая аперацыя.
Гэта там заклікі збору там цёплых рэчаў узімку для байцоў, ці там кампанія «давайте мы там павіншуем байцоў на перадавой з Новым годам» і гэтак далей, гэтак далей. Вось чым яны займаюцца. І калі вось взять гэтыя дыпламатычныя адзінкі і аддзяленне амбасады ў Віцебску, меня так вельмі моцна зачепіла, з чаго яны пачалі. Яны правялі сумесную акцыю, да, там звязаная з памяццю Великой Отечественной войны, але хто был на гэтай акцыі? Гэта был Союз следчых Віцебскай вобласці, гэта был следчы камітэт, вось там нейкія ветэранскія арганізацыі і гэтак далей, гэтак далей. То бок вось на што яны арыентаваныя. І калі глядзець на падтрымку, то вось што здзіўляе, асабліва гэтыя рускія дамы, там прафесійныя СММщики, і яны выдаюць па 10, нават болей пастоў у тэлеграм-каналах сваіх за дзень. Але у мінскага рускага дома аж на 2300 подписчиков в Телеграме. Шалёныя лічбы. Вось. У астатніх яшчэ меней. Калі там усё падсумаваць, ну, вось гэтыя адкрытыя каналы, ну, можа там агулам 5-6 тысяч подписчиков наберется. Гэта ўсё. І мне здаецца, іх гэта асабліва не цікавіць, яны зацікаўленыя іншым. І вось з такого пункту гледжання, навошта такая магутная інфраструктура ў краіне, якая і так размаўляе па-руску, ну, ёсць две версіі, я агучу іх две. Першая версія такая, што папросту з той нагоды, што шмат дзе ў свеце ўведзеныя санкцыі супраць Россупрацоўніцтва, і на Захадзе яны свае структуры пазачынялі, і ім трэба проста дзесьці працаўладкаваць сваіх супрацоўнікаў. Тое ж самае кажуць і пра амбасады, што гэта проста працаўладкаванне. Гэта адна версія. А другая версія, што гэта, даруйце, падрыхтоўка да акупацыі. І ну, я вельмі добра памятаю, што адбывалася ў Крыме, на ўсходзе ўкраіне ў 2014 годзе, і як гэтыя структуры працавалі. І, дарэчы, вот зараз мінскім маскоўскім домам кіруе асоба, якая кіравала маскоўскім домам у Севастополі. І нагадаю яшчэ вось такога теоретика идеологии русского мира Тимофея Сергейцева, автора артыкула в 22 годзе надрукаванага «Што Россия павінна зрабіць з Украінай», які вось параўноўваюць з нацысцкім планам ОСТ. І там ён пісаў, што вось мы акупуем Украіну, трэба спачатку як мага болей забіць падчас вайны, вось, а астатнімі трэба кіраваць, там забараніць назву Украіна, украінскую мову, кніжкі і так далей, але вось такімі цэнтрамі акупацыйнай улады павінны стаць офісы Россупрацоўніцтва. І таму, ну, вось другая версія. Я не ведаю, якая з іх бліжэй да рэальнасці. Магчыма, што нават абодве. І яны проста рыхтуюцца да такого моманту, ну, а вось калі там раптам з Лукашенко штосьці адбудзецца, да? І што далей? А далей вось у іх на месцы ёсць структура, зразумела, што яны працуюць, іх не асоба цікавіць колькасць падпісчыкаў у Тэлеграме, а іх цікавіць супраца з тымі, хто прымае рашэнні, асабліва ў сілавым блоку. Вось і ўсё. Спадар Павел, яшчэ трошкі рускага міра. Нямецкі прафесор Карл Масала напісаў кнігу «Сцэнар», калі Расія выйграе. І ён там гаворыць, што Расія акупуе Беларусь, уключыць у свой састав до 1 чэрвеня 2030 года. Як вы лічыце, такое можа быць? Ну, сцэнаров шмат.
шмат існуе і тое, калі яны пачнуцца рэалізоўвацца, таксама ёсць шмат думак. Гэта цалкам магчыма. І у тым ліку вось не толькі нямецкія эксперты выказвалі думку, што ўсё гэта накіравана на 2030 год. Ой, гучыць так не вельмі радасна і не надта весела. Спадар Павел, дзякуй вам за тое, што нам выделілі свой час. На жаль, мы абмежаваныя па часе нашых відэа, таму што, як паказвае практыка, гледачы уважліва сочаць першых 20 хвілінаў. Потым ужо не так уважліва за ўсімі думкамі. Мы спадзяемся, што нам пашчасціць паразмаўляць з вами яшчэ, можа быць, у верасні дзе-небудзь сустрэнемся. Дзякуй за ваш час і за вашыя думкі. Нема за што. Рады быў з вами паразмаўляць. Дзякуй вам вялікі, што Да прыйшлі да пабачэння. нас.